Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. Абодва альфабеты, кірылічны і лацінскі, пачатна створаныя не для беларускай мовы. Кірыла і Метод запісвалі сваёй азбукай гукі стараславянскай мовы, якая дала пачатак сучасным балгарскай і македонскай, і не ведала гукаў унескладовая, дж, ды многіх гукавых з'яваў, характэрных для нашай мовы. І старажытная лацінская абэцэда абслугоўвала пачатна, натуральна, лацінскую мову, у якой не было, скажам, шыпячых гукаў ш, ч, ж, або проціпастаўлення цвёрдых мяккіх, як нашыя л і л. У 16 стагоддзі пры двары кароны беларускія дакументы сталі запісваць лацінкай. Але рэч не толькі ў манаршых канцылярыях. Беларускія вучні ўсіх канфесіяў, а таксама студэнты калегіяў і гэтак далей вывучалі лацінскую мову і выдатна ведалі яе літары. Спачатку выкарыстоўваліся асаблівыя літары і спалучэнні на ўзор польскай мовы. Гэта найперш шыпячыя, якія пазначаліся або дзвюма літарамі ш, с, з, ч, ц, з, або, як ж, літараю з з кропачкай у версе. Гук В перадавалі літарай дубль В, як у польскай ці нямецкай. Для унескладовага дз, дж асобных знакаў не было. Цягам 19 стагоддзя, калі пісьменства па-беларуску адраджалася пад пяром творцаў і на ўлётках паўстанцаў, яно было цалкам лацінапісьмовае. Лацінкаю пісалі Сыракомля, Чачот, Каліноўскі, Дунін Марцінкевіч, Багушевіч і Паўлюк Багрым, чый адзіны верш дайшоў да нас лацінкаю. Зайграй, зайграй, хлопча малы, і скрипочку, і цимбали. Альфабет беларускай лацінкі была ўведзеная новая, адметная літара унескладовая, лацінская у з дужачкай у версе, знакам, што традыцыйна абазначаў кароткі склад у рымскім вершаскладанні. Гісторык Міхась Біч справядліва заўважаў, што знакамітая імперская забарона друкаваць кнігі па-беларуску датычыла толькі лацінкі. Галоўнае ўпраўленне цэнзуры ў 1859 годзе прыняло пастанову аб распаўсюджанні забароны выкарыстання польскага шрыфту да маларасійскай мовы і на гаворку беларускую. У выніку пераклад пана Тадэвуша свету так і не ўбачыў. Гэта быў удар не толькі па Дуніну Марцінкевічу, але і па ўсіх беларускіх пісьменніках, якія паходзілі з каталіцкай шляхты і традыцыйна пісалі лацінкай. Кірыліцай па-беларуску ў 19 стагоддзі пад расейскай акупацыяй друкавалі толькі фальклорныя зборнікі і слоўнікі. Слоўнік Івана Насовіча называў нашую мову местнае наречие рускага народнага языка і толькі таму быў дапушчаны да друку. Беларуская лацінка была забароненая да 1905 году. У 20 стагоддзі газеты «Наша доля» і «Наша ніва» друкаваліся абодвума альфабетамі. У 12 годзе «Наша ніва» спынілася на кірыліцы. Але і надалей у Вільні лацінкай выходзілі перыёдыкі «Крыніца», «Беларуская крыніца», часткова «Шлях моладзі», падручнікі, кнігі, слоўнікі. Наспела патрэба ўпарадкаваць правапіс. Першыя з іх былі акурат лацінкаю. І знакамітая «Беларуская граматыка для школ» Тарашкевіча выйшла ў 18 годзе абедзвюма азбукамі, прычым найперш таксама лацінкаю. Практыкі, а ўслед за імі аўтары падручнікаў паслядоўна ачышчалі беларускую лацінку ад польскіх напісанняў. Памянялі абазначэнне гуку «ч» з «цз» на «ц» з гачком, птушачкай у версе, гуку «ш» на падобны знак «с». Гук «ж» абазначалі літарай «з» з гачком у версе, як у новай чэшскай мове. Некалі, яшчэ ў 15 стагоддзі, вялікі Ян Гус стаў аўтарам канцэпцыі чэшскага альфабету. Адзін гук перадаецца адною літарай, а калі нейкага гуку няма ў лацінскай мове, да адпаведнай рымскай літары далучаецца адмысловы значок, накшталт гачка, рыскі, кропкі. Апошні крок дзеля замацавання самабытнасці беларускай лацінкі ў параўнанні з польскаю зрабіў Ян Станкевіч у 1926. Рэформа беларускай лацініцы лёгкая.
Астаецца цяпер замяніць польска-нямецкае W лацінскім В, як гэта зрабілі ліцвіны і чэхі. Што В лепшае за W, гэта відавочна. Яно займае напалову меней месца. Увядзенне В канчальна прыдало б нашай лацініцы беларускі характар. Лацінка побач з кірыліцай відаць у віленскіх выданнях да самай вайны. Ёю друкавалася літаратура падчас вайны, скажам, беларускі правапіс Антона Лёсіка. Лацінкаю выходзяць і цяпер богаслужбовыя выданні, мастацкая літаратура. Маю ў сваёй бібліятэцы раман «Кво вадіс» Сянкевіча у перакладзе беларускага святара Пятра Татарыновіча, выдадзены лацінкай у Рыме ў 1956 годзе. Адроджаная ў 90-е наша Ніва за рэдактарства Дубаўца выдавала цэлыя нумары лацінкаю. Такім чынам, беларускай лацінцы як адной з нацыянальных графічных сістэмаў больш як 400 гадоў. Яна развівалася натуральна, без умяшання таталітарных і акупацыйных уладаў, упарадкаваная ў падручніках Антона Лёсіка, Яна Станкевіча, Валентыны Пашкевіч. У царскія і савецкія часы наша лацінка была пад поўнаю забаронаю, але гэта не адмяняе таго факту, што беларуская мова біграфічная, двухальфабетная і мае 400-гадовую гісторыю свае лацінкі. Гэты факт важны наш моўны рэсурс. Нашыя суседзі на ўсходзе яго не маюць. Я пра сферы, з якімі кожны сутыкаецца. Запіс літарамі лацінскага альфабету імёнаў і прозвішчаў у пашпарце. Перадача лацінскім пісьмом беларускіх геаграфічных назваў на мапах, у інтэрнэце, у навігатарах, урэшце міжнародная бібліяграфія. Гэта і пісанне кампутарных ды СМС-паведамленняў на клавіятурах з лацінскім альфабетам. Такія справы для нелацінапісьмовых моваў абслугоўвае транслітарацыя, перадача літараў аднаго альфабету ці графічнай сістэмы літарамі іншага. Напрыклад, габрэйскага, арабскага, кітайскага, грузінскага, кірылічнага пісьма лацінскімі літарамі. У свеце ёсць тысячы розных схемаў транслітарацыі, і бяда, калі некалькі сістэмаў стасуюцца аднае мовы. Так, у расейскай мове суіснуюць розныя сістэмы перадачы лацінскімі літарамі для пошты, для пашпартоў, для авіяцыі, разам 5 гостаў з падварыянтамі. Паводле аднаго літара «Ц» перадаецца як лацінская «Ц», паводле другога як спалучэнне «ЦЗ», паводле трэцяга як «ТС». І так для чвэрці літараў. Таму расейскае прозвішча «Щукін» лацінскімі літарамі запішуць мінімум 5 спосабамі. А вось сярод моваў, якія самі пішуць лацінскімі літарамі, амаль паўсюдна дзеюць няпісанае правіла. Імёны і назвы ў розных такіх мовах узаемна пішуцца нязменна. Ніхто не мяняе польскае прозвішча «Ваўэнса» з літарай для насавога гуку ані ў ангельскім, ані ў фінскім тэксце. Зберагаюць польскія літары, або, калі праблема са шрыфтамі, проста замяняюць іх тымі ж літарамі без дадатковых значкоў. У свеце нямала моваў, якія цяпер маюць або мелі 2-3 альфабеты. Скажам, па-азербайджанску пісалі арабіцай, потым лацінкай, у савецкі час з 30-х гадоў кірыліцай, цяпер зноў лацінкай. Сербы і чарнагорцы хоць заяўляюць пра адданасць кірыліцы, але вучаць 2 альфабеты. Для такіх моваў штучныя табліцы раманізацыі пераводу на лацінку не патрэбныя. Проста бярэцца адпаведная нацыянальная лацінка – сербска-харвацкая ці азербайджанская. Беларуская лацінка мае на 9 літараў больш, чым уласна лацінскі або сучасны ангельскі альфабет і перадае гукавы склад нашай мовы адэкватна. У нас ёсць літары для шыпячых гукаў «ш», «ч», «ж» з гачком, птушачкай у версе, літары для мяккіх зычных «з», «с», «ц», «н» з рысачкай, літара для унескладовага з дужкай. Бальшыню з іх можна бачыць на схемах у менскім метро. У сапраўднай нашай лацінцы ёсць яшчэ літара для цвёрдага «л», перакрэсленая. Беларуская дыяспара ў лацінапісьмовых краінах даўно піша беларускія імёны ды назвы беларускаю лацінкаю у тэкстах тамтэйшымі мовамі.
У самой Беларусі з савецкіх часоў заставаўся разброд, дакладная копія расейскага. Але дзякуючы актыўнай паставе беларускіх мовазнаўцаў адбыўся прарыў. У 2000 годзе камітэт зямельных рэсурсаў прыняў да выканання інструкцыю да транслітарацыі геаграфічных назваў літарамі лацінскага альфабету, якая нейкі час цалкам супадала з нашай звычайнай лацінкай. Нядаўна ад яе адступілі ў перадачы мяккага «Л». А ў прынятым 3 гады таму законе аб геаграфічных найменнях замацавана, што ўсе такія найменні ў Беларусі надаюцца на беларускай мове і з яе транслітаруюцца на іншыя мовы. Вось чаму ў менскім метро слова «плошча» пішацца 6 лацінкавымі літарамі, а не 8 на нібыта ангельскі лад. Інтэрнэт-старонка Маскоўскага інстытуту краін СНД на чале з думцам Канстанцінам Затуліным жвава адрэагавала на гэткі выклік рускаму міру. Осенью 2013 года в поездах минского метро надписи на белорусской мове вдруг стали дублироваться на польскоподобной латинице. Такими дурно пахнущими нововведениями пытаются лишить белорусский народ общерусской составляющей его культуры, толкнуть белорусов на путь духовной бандеровщины. Высокапастаўлены менскі чыноўнік і камуністычны лідар Ігор Карпенко запатрабаваў для иностранцев сделать надписи на нормальном английском языке. Конец цитаты. То бок, нават мова нелюбімых амерыканцаў для яго больш прымальная, чым беларуская, нерасейская традыцыя. Выдатная тапанімістка, прафесарка Валянціна Лемцюгова дала публічную водпаведзь чыноўніку. Перш чым заводзіць размову пра непрыдатнасць беларускай лацінкі, трэба было раней займець хаця б элементарнае ўяўленне пра яе сутнасць і гістарычныя карані, а таксама навучыцца адрозніваць лацінку і лацінскую мову, транслітарацыю і пераклад. На лацінцы пісалі, яе ўдасканальвалі нашыя творчыя аўтарытэты. Лацінка – важны духоўны фрагмент і прадмет гонару нацыі. Да ведама таварыша Карпенкі, стандартызацыя беларускай тапаніміі праведзена адпаведна з прынцыпамі групы экспертаў ААН па стандартызацыі нацыянальнай тапаніміі. Тут атаку рускага міру пакуль адбіць удалося. Але перад намі стаіць задача вярнуць лацінку або прынамсі транслітарацыю на яе аснове ў іншыя сферы, скажам, напісання нашых імёнаў у пашпартах. Што ж да выкарыстання лацінкі, а не выдуманых транслітаў у СМС-ках, тут кожны сам сабе гаспадар. Пачынаем сёння. З вами быў Вінцук Вячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг.